Вітаем вас, дарагія тэлегледачы. Хвала Езусу Христу. Мы удзельнічаем з вами ў святочнай імшы ў пасхальнай вігіліі ў святую ноч. Святую літургію, якая распачынаецца, узначаліць арцыбіскуп Іосиф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Літургію ён правядзе ў касцёле імя Найсвяцейшай Панны Марыі, архікатэдры ў Мінску. Цяпер арцыбіскуп у суправаджэнні літургічнай службы алтара накіруецца вонкі касцёла, каб асвяціць агонь. Пасхальную ноч асвятляе Васкрослы Хрыстус. Гэта сапраўды вялікая ноч, бо ў ёй ацэньваем сакраментальным чынам моцай Духа Святога найважнейшае выдарэнне і падзеі ў дзеях свету і чалавецтва, якім быў пераход ад смерці да новага жыцця праз уваскрасенне. Цяпер, выйшаўшы з касцёла да агню, мітрапаліт і вернікі робяць знак крыжа, і ў гэты час мітрапаліт гаворыць у імя Айца і Сына і Духа Святога, а затым вітае сабраны народ, як звычайна, і коратка нагадвае вернікам аб значэнні пасхальнай вігіліі. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Супокой вам. Дорогие браты и сестры, у гэтую найсвяцейшую ноч, калі Пан наш Езус Христус перайшоў ад смерці да жыцця, Касцёл кліча дзяцей сваіх, рассеяных па ўсім свеце, сабрацца на чуванне і малітву. Калі мы ушаноўваем памяць Пасхі Пана, слухаючы Яго слова і здзяйсняючы ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на ўдзел у Яго перамозе над смерцю і жыццём разам з ім у Богу. Цяпер адбываецца благаслаўленне агня. Молимся. Боже, Ты про Своего Сына спаслаў верным огонь Твоей славы. Освяти гэты новы огонь, і праз гэтае пасхальнае святло запалі ў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага праз Христа Пана нашага. Цяпер, пасля благаслаўлення агню, адзін са святароў, прыслугоўваючы, трымае пасхал перад мітрапалітам, які пісалам крэсліць на ім крыж, над крыжам грэцкую літуру альфа, пад ім літуру омега, а між плячыма крыжа 4 лічбы бягучага году. Праз усе векі вечныя. Амин. Праз свае святыя раны слаўныя няхай сцеражэ і захоўвае нас Христос Пан. Амин. Цяпер наступае момант, калі ад асвечанага агню запаліваецца пасхал.
У момант, калі пасхал будзе запалены, адзін з прыслугоўваючых бярэ з агню палымнеючае вуголле і накладвае яго ў кадзільніцу, а арцыбіскуп пазней, як звычайна, насыпе кадзідла і акадзіць асвечаны пасхал. Святло Христа, яке ухваляв воскрес, нехай розгонить темру наших серцев і дума. Працэсія накіроўваецца ў касцёл. Падчас працэсіі тройчы будзе абвешчаныя словы «Святло Христова». Усе адказваюць «Дзякуем Богу». Таксама усе запальваюць свае свечкі ад агню пасхала. Рытуал запальвання свечак ад пасхальнай свечкі падчас пасхальнай вігіліі – гэта сімвалічны момант атрымання вернікамі святла ў воскреслага Хрыста. Перадача агню ад пасхальнай свечкі, якая сімвалізуе Хрыста, свечкам вернікаў, азначае ўдзел у ласцы жыцця, рассеянне цемры граху і гатоўнасць да няспыннага чування. Полымя святла з'яўляецца таксама знакам гатоўнасці і чакання. Таму, згодна з даўняй традыцыяй, гэтая ноч павінна быць чуваннем дзеля ушанавання Пана. Вернікі, трымаючы ў руках запаленыя свечкі, павінны быць падобныя да людзей, якія чакаюць свайго Пана. Каб калі верніца, застаў іх чуваючымі на малітве і запрасіў да свайго стала. Святло лепш успрымаецца ў адрозненні ад цемры. Падчас літургіі святла адбываецца свячэнне агню, запальванне пасхалу, свечак вернікаў і асвятленне касцёла. Існуе глыбокі сэнс у паступовым рассеиванні цемры праз святло Хрыста. З ім пераходзім з цемры смерці да святла новага жыцця. Сімволіку святла і пасхальнай свечкі, а таксама тэалагічны сэнс усёй вялікай ночы тлумачыць нам велікоднае пасханне экзультат, якое мы за хвіліну пачуем. Гэта тая ноч, у якой ты вывеў з Егіпту нашых прайцоў, сыноў Ізраілевых, і па сухім дне правёў праз Чырвонае мора. Гэта тая ноч, якая святлом вогненнага слупа грахоў рассеяла цемру. Гэта тая ноч, у якой Хрыстус, разарваўшы путы смерці, пераможцам выходзіць з падземных нетраў. Калі касцёл асветлены святлом з мёртвых паўсталага Пана, усе вернікі гатуюцца, каб слухаць велікоднае абвяшчэнне Пасхі, экзультат. Старажытны ўрачысты гімн, які спяваецца на пачатку пасхальнай вігіліі і абвяшчае ўваскрасенне Хрыста. Гэта літургічная песня падзякі, якая ўслаўляе Божую справу збаўлення і асвятляе цемру ночы ў касцёле, асветленыя свечкамі.
Ін пачынаецца закліку да радасці, звернутага да зямлі, касцёла і неба, які ўслаўляе перамогу Хрыста над цемрай. Экзульта прапануе Богу пасхальную свечку, сімвалу воскрослага Хрыста, які развеивае цемры граху. Тэкст нагадвае ключавыя моманты гісторыі збаўлення, ад вызвалення ізраільцян з Егіпту да смерці ў воскресення Езуса. Ён складаецца з уступнай часткі, хвалы пасхальнай свечцы, пладу працы пчол і малітвы за касцёл і свет. Узрадуйтеся ўжо хоры анёла ў небе, узрадуйтеся, Божыя слугі, няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся і зямля, апрамененая ўзнёслым бляскам, бо асвяціў цябе промень спрадвечнага валадара. Цэлы свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, касцёле, наша маці, аздоблены зяннямі скрыстага святла, і няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня. А вас прашу, браты наймілейшыя, што захапляецеся яснасцю святога полымя, каб разам са мною прызывалі міласэрнасць усемагутнага Бога. Няхай жа той, хто без маіх заслугаў учыніў мяне сваім слугою, напоўніць мяне святлом, каб змог я ўзнесці хвалу гэтай свечцы. Пан з вамі. І з духом твоїм. У гору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна і справядліва, усім сэрцам, розумам і пабожным спевам праслаўляць нябачнага Бога, Айца Всемагутнага, і Сына Яго адзінароднага, Езуса Христа. Ён справядліваму Айцу заплаціў за долг Адама і сваёй крывёю знішчыў запіс старадаўняй віны. Гэта і ёсць тыя пасхальныя святы, падчас якіх забіваюць сапраўднае ягнятка, і яго крывёю асвячаюцца дамы вернікаў. Гэта тая ноч, у якую ты вывеў з Егіпту нашых прайцоў, сыноў Ізраэлевых,
и по сухим дне перевел праз червонае мора. Гэта тая ноч, якая святлом вогненнага слупа грахоў рассеяла цемру. А сёння гэтая ноч усіх веруючых у Христа на ўсёй зямлі вызваляе ад даўніх правінаў і змроку граху, вяртае ласку і ўзлучае супольна святых. Гэта тая ноч, у якую Христос, разорвавши путы смерти, пераможцам выходить с подземных нетраў. Нічога б мы не атрымалі з дару жыцця, калі б не прыйшло збаўленне. О, якая ж дзівосная для нас твоя ласка, о, якая невымоўная любовь, каб адкупіць слугаў, ты аддаў сына. О, сапраўды абавязковым быў грэх Адама, бо яго знішчыла смерць Христа. О, шчаслівая віна, якую знішчыў такі вялікі адкупіцель. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, бо толькі яна была годнаю ведаць час і гадзіну, у якую Христос паўстаў з мёртвых. Гэта тая ноч, аб якой напісана, і ноч, як дзень, будзе яснай, а таксама ноч маё святло і мая раскоша. Святасць гэтай ночы праганяе злосць, змывае правіны і вяртае ласку упаўшым, а засмучаным радасць, знішчае нянавісць, яднае ў згодзе і скарае зямныя ўлады. У гэтую ноч поўную ласкі прымі, святы Ойча, вечаровую ахвяру праслаўлення, якую табе складае святы касцёл, урачыста ахвяруючы рукамі сваіх слугаў гэтую свечку, плён працы пчалінага рою. Мы ўжо ведаем значэнне гэтага васковага светача, які на ўшанаванне Бога запальвае яркі пломень. Хоць ён аддае частку свайго святла, аднак жа застаецца нязменным і нічога не губляе. Бо жывіцца воскам, які дала працавітая пчала, каб утварыць гэтую каштоўную паходню. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, у якую злучаецца зямное з нябесным, а справы боскія з людскімі.
Тому просим Тебе, Пане, каб светоч, что на хвалу имя Твоего охвярованы, нестомно полы мне, рассеиваючи темру этой ночи. И прийняти Тобою, як приємний водар, нехай злучиться со святлом небесным. Нехай же он полымнее аж до світання, покуль не взыйде сапраўднае солнце. Иисус Христос, Твой Сын из мертвых повсталы, який освятил народ людский своею ясностью, и с Тобою живей володарить на веки вечные. Пачынаюцца чытанні. Лектар ідзе да амбоны, чытае першае чытанне і наступнае. Пасля чытання псальміст альбо кантар спявае ці рэцытуе псаль, а вернікі паўтараюць рэфрэн. Казанне прарокамі ўстанаўлення новага і вечнага запавету. У часе спявання гімна «Хвала на вышынях Богу» у касцёле радасна загучаць званы, сімвалізуючы ўваскрэсенне Хрыста з памерлых, а на алтары запаляць свечкі. У першым чытанні ідзе гаворка аб стварэнні свету. З'яўляецца гімнам веры дзеля ўшанавання стварыцелем, карона стварэння чалавек, вобраз і падабенства Дорогие Бога. браты и сестры, урочисто распочавши пасхальную вигилию, со спокойным сердцем послухаем Слово Божие. Разважаем, як у минулые часы Бог збавил народ свой и нарешті послал нам своего Сына як Откупителя. Молимся, как Бог завершил пасхальную справу збавления и привел нас до полного откупления. Уваскрослы Христус – гэта новы Адам. Праз Христа, праз яго хрышчэнне мы атрымліваем яго Читание новае книги жыццё. «Быття». На початку створил Бог небо и землю. И сказал Бог: «Учиним человека поводле нашего образу и нашего подобенства. Нехай пануе над рыбами морскими, над птаством небесным, над живелами, над усею землею и над усяляким ползуном, что ползая по земли. И створил Бог человека поводле своего образу, поводле Божьего образу створил его, створил мужчину и женщину. И благословил их Бог, и сказал им: плодитеся и размножайтеся, наполняйте землю и володайте ею, пануйте над рыбами морскими, над птаством небесным и над усими живыми истотами, якие рухаются по земле. И сказал Бог: вось я даю вам усялякую траву, что рассявае насенне по всей земли, и усялякое древо, плод якого рассявае насенне, каб яны были вам на спожиток. А усім живым істотам на землі, і усялякому небесному птаству, і усяму, що повзає по землі, і має у собі дихання життя, я даю на спожиток усялякую зеляніну. І так сталося. І убачив Бог усё, що Ён створив, і було яно вельмі добрим. Гэта Слово Божие. Таксама пасля кожнага чытання спяваецца рэпсесарыйны псальм. Гэта літургічны элемент імшы, выконваючы падчас літургіі слова паміж чытаннямі. Правдивое слово Пана, и все учинки ягонные верные.
Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Милостью Словом Пана створені небеси, диханням Його вуснав уся їхняя моц. И он воды морские забирая пыцам умех, безданий складывая у сховах. Милостью Пана полнится земля. Щасливый народ, Богом якого есть Пан, народ, який он вибрав собі у спадщину. Пан поглядає з небесов, бачить усіх синов чоловічих. Милостю Пана полнится земля. Душа наша чекає Пана, й Он наша допомога і оборона. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами, бо ми на Тебе сподяємся. Милостью Пана полнится земля. Ахвяра Абрагама, якою з'являється його один син Ісаак, це предказання ахвяри Христа. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, дивосный Ты во всех Твоих справах, ученика, подкупленный Тобою, народ зразумел, накольки цудовна была справа створенню на початку, і jeszcze цудовніше справа откуплення у повні часу. Коли як пасхальне гньо був ахвярован за нас Єсус Христос, як і живе і владарить на веки вечные. Ахвяра адзінага сына Ісаака – гэта прадказанне ахвяры Чытанне кнігі Христа, «Буцця». адзінага сына з У тыя прадвечнага дні яйца. выпрабоўваў Бог Абрагама і сказаў яму: «Абрагаме». І ён адказаў: «Гэта я». Бог сказаў: «Вазьмі сына твайго адзінага, якога ты любіш, Ісаака, і ідзі ў зямлю Морыя, і там прынясі яго на ўсеспаленне на адной з гор, пра якую я скажу табе». І прыйшлі на месца, пра якое сказаў яму Бог. І працягнуў Абрагам руку сваю і ўзяў нож, каб закалоць сына свайго. Але анёл Пана паклікаў яго з неба і сказаў: «Абрагаме, Абрагаме». Ён адказаў: «Гэта я». Анёл сказаў: «Не падымай рукі тваёй на хлопца і не рабі з ім нічога, бо цяпер я ведаю, што ты баішся Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне». Узняў Абрагам вочы свае і ўбачыў за сабою барана, які заблытаўся ў гушчары рагамі сваімі. Абрагам пайшоў, узяў барана і прынёс яго на ўсеспаленне замест сына. Анёл Пана другі раз паклікаў Абрагама з неба і сказаў: «Прысягаю, кажа Пан, паколькі ты зрабіў гэта і не пашкадаваў сына свайго адзінага, то я благословлю цябе і памножу патомства тваё, як зоркі на небе і як пясок на беразе мора. І патомство твоё здабудзе брамы ворагаў твоих».
і атрымаюць благословленне у потомстве Тваім усе народы зямлі, бо Ты паслухаўся голасу майго. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Кожным псальме, які выконваецца пасля чытання, ён з'яўляецца адказам вернікаў на пачутае Божае Слова. Божа, бо на Цябе спацяюся. Частка спадчыны маёй і келіха майго, ён лёс мой трымае. Пан заўсёды перад маімі вачыма, бо ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Уратаванне Ісаака ад смерці – гэта ўзнагарода за веру Абрагама. Таму радуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна. Бо не пакінеш душы маёй у адхланні, і не дасі святому Твайму пачыць тленне. Дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед Тобою, вечное счастье праворуч Тебе. Наша ўваскрасенне ў Хрысце праз хрост падмацаванае моцнай верою тое, што кажа Бог. Боже, Ойче всіх верных, праз ласку усыновлення Ты дапамагаеш і памнажаеш у свеце колькасць сыноў Твайго абяцання. Ты праз пасхальны сакрамент хросту спаўняеш абяцанне Абрахаму, робячы яго айцом усіх народаў. Дапамажы кожнаму чалавеку годна адказаць на ласку Твайго паклікання. Праз Хрыста Пана нашага. Цудоўны пераход праз воды Чырвонага мора не толькі вызваліў выбары народ з няволі, але вызваляе нас праз ваду хросту. Чытанне кнігі Зыходу. У тыя дні сказаў пан Маісею: «Чаму ты ўсклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраэля, няхай выходзяць. А ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора і падзялі яго. І пойдуць сыны Ізраэля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткім сэрца егіпцян, каб прайшлі яны ўслед за імі, і пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І даведаюцца егіпцяне, што я пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных». І зрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраэля, і пайшоў ззаду іх, а разам з ім і слуп воблачны перасунуўся спераду назад. Стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраэльскім. І была хмара цёмная для адных, і асвятляла ноч другім так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Маісей працягнуў руку да мора, пан
гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу, і разлілася вада. І пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяною з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвайшла за імі ў сярэдзіну мора ўся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя. І вось на світанні пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў замяшанне войска іхняе. І павярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. І казалі егіпцяне: «Уцякайма ад Ізраіля, бо пан ваюе за іх супраць егіпцян». І сказаў пан Маісею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Маісей працягнуў руку да мора, на самым світанні яно вярнулася на сваё месца. І бегла вада насустрач егіпцянам, якія уцякалі, і патапіў іх пан сярод хваляў. І вярнулася вада, і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое ўвайшло за імі ў мора. І не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраіля прайшлі па сушы сярод мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў пан Ізраіль з рук егіпецкіх. І ўбачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора. Спалохаўся народ пана і паверыў пану і Маісею, слузе ягонаму. Тады Маісей і сыны Ізраіля заспявалі песню пану. Пасля гэтага чытання не гаворыцца гэта Слова Божае, а не дзякуем пану Богу. Гэта выразіў спеў, які будзе далейшым працягам чытання. Śpiewają Panu, bo On zwyciężył się. Śpiewają Panu, bo On zwyciężył się. Śpiewają Panu, bo On zwyciężył się. Коня і вершника його скинув у море. Пан моя сила і моя песня, і Он став моїм збавленням. Он мой Бог, Його прославляю. Он Бог Отця моего, узвеличу Його. Його ім'я усемогутний. Колясниці фараона і його войска он кинув у море. Лепшие вояри ягония потонули у Червонім морі. Бездань їх проглинула, яни сишлі в глибині. Правиця Твоя, Пане, прославлена моцею. Правиця Твоя, Пане, перемогла ворога.
святыни Пана, якую узвели Твои руки. Пан володар навеки и назаўсёды. Спяваю Пану мою. Разом з Маісеем і сынамі Ізраіля хочам падзякаваць Пану за вызваленне з няволі граху і смерці. Гэтыя цуды паўтараюцца і сёння у велікодных сакраментах. Боже, і ў нашыя часы зяють даўнія Твае цуды, бо як раней Тваёю моцаю вызваліў Ты адзін народ ад пераследу фараона, гэтак цяпер праз воды хросту вызваляеш усе народы да збаўлення. Учыні, каб усе людзі сталіся духоўнымі дзяцьмі прайца Абрагама і дасягнулі годнасці абранага народа. Праз Хрыста Пана нашага. З таямніцы смерці ў васкрасення Хрыста нарадзіўся касцёл, новы люд Божы, узлюбленая абраніца. Читание книги пророка Исаии. Твой Створитель, муж Твой, Пан Могуцяў, имя Ягоное, и Откупитель Твой, святы Израиля. Богом усей земли Ён будзе названы, бо як жонку покинутую и засмучаную духом клича Тебе Пан, и як да жонки, адрынутай у молодости, звертается до Тебе Твой Бог. На малы час я покинул Тебе, але з вялікай міласцю прыму Цябе. У прыступе гневу я схаваў ад Цябе на хвіліну аблічча маё, але у вечнай міласэрнасці злітуюся над Табою, кажа Пан, Адкупитель Твой. Бо для мяне гэта як воды Ноя, калі прысягнуў я, што воды Ноя не прыйдуць больш на зямлю, так прысягнуў я, што не буду гневацца на Цябе і дакараць Цябе не буду. Бо горы знікнуць і пагоркі захістаюцца, але міласэрнасць мая не адступіць ад Цябе і запавет спакою майго не пахіснецца, кажа Пан, які спагадае Табе. Няшчасная, несуцешная, якую кідаюць буры, вось я пакладу Твае падставы на рубінах і падмурак Твой на сапфірах. Яшмаю аздоблю Твае вежы, упрыгожу крышталём Твае брамы, усю агароджу Тваю каштоўнымі камянямі. Усе сыны Твае будуць вучыцца у Пана, і поспех сыноў Тваіх будзе вялікі. На справядлівасці будзе Твой моцны падмурак. Ты пазбудзешся уціску, бо не будзеш баяцца. Пазбудзешся жаху, бо ён не падыдзе да Цябе. Гэта Слова Божае. Праз спеў узвялічым Пана, бо Ён нас выбавіў. Усвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне спавіў. Усвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне спавіў. Усвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне спавіў і не дазволіў ворагам маім пацяшацца з мяне. Пане, Ты вывел з адхланні душу маю, Ты ўратаваў жыццё маё сярод тых, хто сыходзіць у магілу.
Возвеличу Тебе, Пане, Богиня незбавим. Спявайте Пану вы, яко неверные, памятайте про святость яхоную. Бог гнев яко тривай імхнення, а ласкавость яко усё життя. Увечері приходить плач, а раніцай радость. Возвеличу Тебе, Пане, Богиня незбавим. Почуй, Пане, и злитуйся надо мною, Пане, путь мне да помогай. Ты нараканье мое замянил на танец, Пане, Боже мой, буду хвалить Тебя вечно. Возвеличу Тебе, Пане, Богиня незбавим. Пророцтва Ісаі, апісваючы красу новага горада Іерусалема, горада Абраніцы, гэта значыць касцёла, да якога належыць праз хрост новы запавет. Усемогутный вечный Боже, на хвалу имя Твоего помножь потомство обетованное прайцам, деля их дней веры. А прозраску просто повеличь колькость сынов Твоего обетания. Как костел Твой спознал, что уже сполняется тое, чего святые давние часы с довером чакали праз Христа Пана наша. Пророцтва Ісаі прадказвае новы запавет, які народзіцца з вады хросту і Божага Слова, бо ён з'яўляецца паспяховым і дае веруючым перамяняльную сакраментальную Так моц. каже Пан. Сасмаглыя, усе ідзіце да водаў. І вы, якія не маеце срэбра, ідзіце. Ідзіце, купляйце без срэбра і без платы за віно і малако. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца? Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа вашая нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне. Паслухайце, і жыць будзе душа ваша. І дам вам запавет вечны, нязменныя ласкі для Давіда. Вось я учыніў яго для народаў сведкам, правадыром і настаўнікам для народаў. Вось ты паклічаш народ, якога не ведаў, і народы, якія не ведалі цябе, пабягуць да цябе, дзеля Пана Бога твайго і святога Ізраіля, бо ён уславіў цябе. Шукайце Пана, пакуль ён дазваляе знайсці сябе. Клічце яго, пакуль ён блізка. Няхай бязбожны пакіне шлях свой, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і ён змілуецца над ім, да Бога нашага, бо ён шчодры на прабачэнне. Бо мае думкі – гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі – не мае шляхі, кажа Пан. Бо як нябёсы узвышаюцца над зямлёю, так шляхі мае над шляхамі вашымі, і думкі мае над думкамі вашымі. Падобна як дождж і снег падае з неба і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе ўрадлівай, і я народзіць, і прыносіць плён сейбіту і хлеб для таго, хто есць, так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніць тое, што я хацеў, і з поспехам дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго.
Гэта Слово Божие. Прыйдзіце да мяне, і жыць будзе душа ваша, і дам вам запавет вечны. Будете черпать з криниця збавлення. Будете черпать з криниця збавлення. Вось Бог моє збавлення, на я Господя юся і бояться не буду. Бо Пан моя моц и моя песня, и Он стал моим збавлением. Вы с радостью будете черпать воду, с крыница избавления. Будете черпать с крыница избавления. Прославляйте Пана, закликайте имя Ягоное, и обвящайте сярод народов справы Яго. Нагадывайте, что узнесло имя Ягоное. Будете черпать с крыница избавления. Спявайте Пану, бо Он учинил великие речи. Обвястите гэта по всей земли. Веселися и радуйся, жихарка Сиону, бо великий сярод тебе, святый Израиля. Будете черпать с крыница избавления. Праз нашу молитву спяваем Пану, бо Ён учинил великие речи, а нашим спевом обвящаем это по всей земли. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, единая надея свету, Ты в устнами пророков вестил таемницы, что сполняются сегодня. Умацуй ласкаво прагнение Твоего народа, бо только дякуючи Твоему натхнению узрастают цноты Твоих верных. Праз Христа Пана нашего. Адроджаная праз хрост воды из Духа Святого, доверимся Божьей мудрости, скрытой у Божьих заповедях. Читання книги пророка Баруха. Слухай, Ізраїль, заповіді, які дають життя. Схилій вуха, каб спознать мудрость. Як сталося, Ізраїль, що ти знаходишся у землі ворогів. Змарнів ти у чужой землі, лічать тебе опоганеним, як мертвих. Ти залічений до тих, хто сиходить у атхлань. Ти покинув криницю мудрості, коли б ходив ти дорогой Божей. У спокої жив би навеки. Познай, где мудрость, где сила и розум, и спознаешь так само, где долгое и счастливое життя, где святло в очей и спокой. А лишь хто знайшов яе месца, хто увайшов у скарбницы яе? Той же, хто ведае ўсё, ведае яе и адшукае яе сваёй мудростью. Той, хто стварыў зямлю на вечныя часы и напоўняе яе четвероногими зверами. Хто паслаў святло, і яно пайшло, паклікаў яго, і яно паслухалася яго з трымценнем. Зоркі радасна зіхацяць на сваіх вартах. Ён паклікаў іх, а яны адказалі: «Вось мы». Яны з радасцю свецяць свайму стварыцелю. Ён Бог наш, і ніхто іншы не можа параўнацца з ім. Ён знайшоў усе шляхі мудрасці и дал яе слузе своему, Якубу и Израилю, умилованному своему.
Пасля з'явілася яна на зямлі і пасялілася сярод людзей. Гэтай мудрасцю ёсць кніга запаведзяў Божых і закон, які трывае навекі. Кожны, хто яго захоўвае, жыць будзе, хто яго адкідвае, памрэ. Верніся, Якубе, трымайся яго, хадзі ў зяйні яго святла. Не давай славы сваёй чужынцу, не прывілеяў тваіх іншаму народу. Шчаслівыя мы, Ізраэль, бо ведаем тое, што падабаецца Богу. Гэта Слова Божае. Узвялічваем Хрыста, бо Ён мае словы жыцця вечнага. Пане, Ты маєш слови вічного життя. Закон Пана досконалый умацовыває душу. Свідчення Пана верное, и оно дає мудрость простым. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Наказ Пана ясный просвятляє очи. Боясь Божия беззаганная и вечно триває, присуди Пана правдивые и усе справедливые. Больш каштовные, чем золото, чем множество чистого золота, и солодейшие за мед, и сок сотовый. Жыць паводле Божай мудрасці – гэта наследаваць Хрыста і крочыць у зяйні ягонага пасхальнага святла. Молимся. Боже, Ты нестомно помножаешь костел свой праз покликанье доверия новых народов. Учини ласкаво, каб тыя, кого Ты обмыў водою хросту. Заўсёды суправаджала Твоя опека праз Христа Пана нашага. Пророк Ізахіэль за 6 векоў да Хрыста прадказвае адзінае канчатковае ачышчэнне, якое наступіць у сакраменце Хрысту. І скіраване було Слово Божие до мене. Сыне чалавечы, дом Ізраїля жив на землі своєї і зганьбив її поводинами і учинками своїми. И я спаслал на их гнев мой за тое, что проливали кровь на землю и знеславляли ее идолами своими, и раскидал их сярод народов, и они рассеялись по землях. Я судил их поводле ихних поводинов и учинков,
І прийшлі яны да народаў, да якіх пайшлі, і ганьбілі імя маё, мо казалі пра іх, што гэта народ Пана. І пашкадаваў я святое імя сваё, якое зняславіў дом Ізраэля сярод народаў, да якіх прыйшоў. Таму скажы дому Ізраэля: не дзеля вас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя. І асвячу вялікае імя маё, і даведаюцца народы, што я Пан, калі моя святасць праявіцца ў вас перад вачыма іхнімі. І я вазьму вас з народаў, і збяру з усіх земляў, і прывяду вас у зямлю вашую. І акраплю вас вадою чыстаю, і будзеце ачышчаны ад усяго бруду вашага. І дам вам сэрца новае і дух новы, унутро ваше, і забяру сэрца каменнае з цела вашага, і дам вам сэрца з плоці. І дух мой удыхну унутро ваше, і зраблю так, што вы будете хадзіць у законе маім, і будете жыць на зямлі, якую я даў айцам вашым, і будете народам маім, і я буду вашым Богам. Гэта Слова Божие. Дякуємо вам, Богу. Душа моя Божа прагне Тебе. Душа моя Божа прагне Тебе. Душа моя прагне Бога, Бога живого. Калі я пайду і з'яўлюся перад Божым абліччам. Душа моя Божа прагне Тебе. Я уваходзіў са святочнай грамадой у цудоўны шацёр, у дом Божий, сярод воклічаў радасці і з падзякаю. Душа моя Божа прагне Тебе. Пашлі святло Тваё і Твою правду, няхай яны мяне вядуць. Яны прывядуць мяне на Твою святую гару і да Твайго жылля. Душа моя Божа прагне Тебе. Я прийду до Божага алтара, до Бога радости и веселья моего, и буду славить Тебе на арфе, Божа мой, Божа. Душа моя душа наша прагне Бога, таму Бог даў нам свайго Духа Святога і аднавіў нашае сэрцы. Молимся. Божа незменная моц и вечное святло, глянь ласкаво на весь костёл святый, и здейсняючи одвечные намер Твою, сопокой исполняй справу человечего збавления. Нехай увесь свет спознае и убачить, что Ты зруйнованное подымаешь, состарелое обновляешь, и еще вертаешь до першопочатковой целостности. Праз Христа, от якого все взяло свой початок, який живе и владарит на веки вечные. Аминь.
Пасля апошняга чытання са старога запавету з адпаведным рэспансарыйным псальмам і малітваю цяпер запаліваюцца свечкі на алтары і інтануецца гімн «Хвала на вышынях Богу», які падхопліваюць усе прысутныя. У гэты час б'юць радасна званы. Таксама і мы спяваем з усімі хорамі анельскімі, нябеснымі і праслаўляем веліч Бога і дзякуем за тое, што нас бавіў. Урачыста спяваны гімн «Хвала на вышынях Богу» быў пераходам ад старога да новага запавету. Прадказанае становіцца рэальнасцю. Святы Павел прыпамінае нам, што пасхальная таямніца Хрыста рэалізуецца праз хрост у кожным з нас. Малюся за наш народ, за нашу краіну, каб з мёртвых паўсталы Езус Христус адарыў нас сваім супакоем, сваёй любоўю, каб жылі мы ў еднасці і згодзе. Боже, Ты асвятляеш гэту найсвяцейшую ноч славаю з мёртвых паўстання Пана. Ажыві ў Тваім касцеле Дух Божага сыноўства, каб адноўленыя целам і душою мы аддана Табе служылі. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. У Христе мы распачалі новае жыццё. Ужо распачалося нашае ўваскрэшэнне. Чытанне паслання святога апостола Паўла да рымлянаў. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы ахрышчаныя ў Езуса Хрыста,
у смерць ягоную ахрысціліся. Дык вось, мы пахаваныя з ім хрышчэннем у смерць, каб як Христус уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаныя з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам уваскрасення, ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху, бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христус, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае. Смерць ужо не мае над ім улады. Бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Христе Езусе. Гэта слова Пана. Як выраз удзячнасці і радасці зноў заспяваем велікодна Алілуя. Гэта вокліч радасці і прывітання ўваскрослага Пана, які жыве і прысутнічае сярод нас. Пасля таго, як мы слухалі Божае Слова пра справы стварэння і збаўлення, надышоў момант найвялікшай радасці. Упершыню з пачатку Вялікага посту будзе спявацца ўрачыстая Алілуя. Можам радасна прывітаць уваскрослага Господа, які разганяе цемру нашых сэрцаў і абвяшчае перамогу над смерцю. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Алілюя і Евангелие падкрэслівае канец Вялікага посту і радасна абвяшчэнне ўваскрэшэння Езуса. На світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў, як маланка, і адзенне ягонае было белае,
як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Яго тут няма. Ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, пабачце месца, дзе быў пакладзены, ды ідзіце хутчэй, скажыце вучням ягоным, што ён уваскрос і апярэджвае вас у Галілеі. Там яго ўбачыце. Гэта я сказаў вам». І хутка адышоўшы ад магілы, са страхам і вялікай радасцю, яны пабеглі паведаміць вучням ягоным. А Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце». Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады Езус сказаў ім: «Не бойцеся, ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне ўбачаць». Гэта слова Пана. Аллилуйя подкресливая конец Великого посту и радостное обвящение воскресения Иисуса, закликаючи верников славить Бога. Пасля доўгага маўчання урачысты спеў «Аллилуйя» абвяшчае воскресенне, выказваючы захапленне і веру ў перамогу Хрыста над смерцю. Цяпер са сваім пастырскім словам прамовіць да нас арцыбіскуп Іосіф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Христос воскрес! Христос воскрес! Якую радость лёс принес, сёння Езусу воскрес, сёння з мёртвых ён устаў, непадуладным смерці стаў, пакінуў крыж свой назусім і падарыў збавленне ўсім. Умілаваныя вернікі, дарагія браты і сёстры, людзі добрай волі. Вітаю вас, умілаваную гэтую самую радасную урачыстасць каталіцкага касцёла. Вось настаў яшчэ адзін вялікдзень у нашым жыцці. Тыдзень таму мы святкавалі вербную нядзелю. Гэта быў трыумфальны ўваход Езуса Хрыста ў Єрусалім, падрыхтаваны людзьмі. А сёння пасля Вялікага тыдня святкуем нядзелю Васкрасення Пана. Гэта таксама дзень трыумфу Хрыста, але зусім іншы, бо яго падрыхтаваў Бог. Гэта дзень перамогі над грахом і смерцю. Гэта трыумф больш незаўважны, чым любая іншая падзея. Ён адбываецца без сведкаў. Папа Бенедыкт сказаў, што праўда пра ўваскрасення – гэта першая праўда, у якую мы верым, і першая, дзякуючы якой мы верым. Вера, гаварыў гэты вялікі тэолаг, нараджаецца з асабістай сустрэчы з уваскрослым Хрыстом і становіцца ўздымам мужнасці і свабоды, які прымушае нас абвяшчаць усяму свету: Езус уваскрос і жыве вечна. Езус хоча, каб мы верылі ў Яго, каб дазволілі Яму весці нас, каб мы жылі з Ім, становячыся ўсё больш падобнымі да Яго і ўсё больш праведнымі.
У воскресенне Христа гэта нашая надзея. Гэта надзея ўсяго чалавецтва і ўсяго свету. Сёння Касцёл з радасцю абвяшчае менавіта гэта. Ён перадае надзею, якую Бог зрабіў моцнай і непераможнай. Уваскрашаючы Езуса Христа з мёртвых, Ён перадае надзею, якую носіць у сваім сэрцы і жадае падзяліцца з іншымі. Падзяліцца ўсюды, асабліва там, дзе хрысціяне церпяць пераслед за сваёй веры. Ён заклікае надзею, якая здольна абудзіць дабро, асабліва калі гэта патрабуе нашых вялікіх намаганняў. Сёння Касцёл спявае: «Гэта ёсць дзень, які даў нам Пан. Радуйцеся і весяліцеся ў ім. Аллелуя!» Сёння Касцёл моліцца і заклікае Марыю, зорку надзеі, каб прывяла чалавецтва да надзейнай гавані збаўлення, якой з'яўляецца сэрца Хрыста, пасхальнай афяры, Езуса, які адкупіў свет, нявіннага, які паяднаў нас з грэшным зайцом. Яму, менавіта пераможнаму валадару, укрыжаванаму і ўваскросламу, сёння мы з радасцю ўзносім нашае Аллелуя. Браты і сёстры, кожны год у Велікодную нядзелю мы чуем сведчанне апостола Петра, якое апісана ў дзеях апосталаў. Гэта казанне святога Петра мае асаблівае значэнне у развіцці апостальскай місіі ў першыя гады хрысціянства. Яно было прамоўлена ў доме Карнелія, сотніка, які быў рэлігійным, але не ведаў Езуса Христа. Яму з'явіўся анёл Божы і загадаў прывесці Петра ў Цезарэю. Да таго часу апостол Пётр прапаведаваў вестку пра ўваскрасенне толькі ў яўрэйскіх абшчынах. Казанне, прамоўленае ў доме Карнелія, адчыняла перасячэнне важнай мяжы ў жыцці Касцёла. Яно адкрыла шлях для абвяшчэння Евангелля усім народам свету. Сёння Касцёл успамінае гэтае сведчанне святога Петра, каб паказаць нам моц уваскрасення. Езус, выходзячы з магілы, пераадольвае усе межы. Езус Христус вызваляе нас ад страху смерці і тым самым вызваляе нас ад усялякіх чалавечых страхаў. Ад страху перад хваробай, няшчасцем, перажываннем розных цярпенняў і несправядлівасці. Гэта таксама дазваляе нам пераадолець межы ў нашым рэлігійным жыцці. Можа, кагосьці з нас пераследуе нейкі грэх, цяжкі ці лёгкі, ад якога мы даўно марым вызваліцца. Уваскрослы Пан дае нам сілу і надзею на перамогу, вызваляе нас ад усялякага зняволення граху, бо Ён наш валадар і збаўца. Кажучы «спакой вам», з мёртвых паўсталых Христус усяляе ў спалоханых душах апосталаў адвагу, незвычайную адвагу, тую ж адвагу, якую Ён упершыню даў ім падчас буры на возеры. Ён сказаў ім тады: «Я з вамі, не бойцеся». Іншымі словамі, «Я ёсць Бог». Мая адвага – гэта ваша адвага. Будьце моцнымі маёю адвагай. Уваскрослы Христус прапануе і нам тыя ж самыя дары. Толькі мы павінны распазнаць і прыняць іх. Адважна, не баючыся, прыняць гэты шчодры дар ад Пана, які перамог смерць.
Евангелист Ян и Лука описывают з'явление у воскреслого Пана апостолам. Подкресливают, что на початку сустрэчы Иисус показал им пробитые руки и пробитый бок. «Поглядите на мои руки и ноги», каже ён напалоханым и устрывоженным апостолам. Сапраўды, чаму воскреслый Иисус з'является с ранами на теле? Чаму ён их показывает? Можа, каб падкрэсліць рэалістычнасць сваіх цярпенняў, ад якіх засталіся гэтыя раны. Святы Антоній Падуанскі звязвае гэта з тэкстам Ісаі Старога Запавету. «Сказаўся ён, пакінуў мяне Пан, і Бог мой забыў пра мяне. Ці можа жанчына забыць сваё немаўля? Нават калі яна забудзе, я не забуду цябе. Вось я накрэсліў цябе на далонях маіх». Гэтая цытата з кнігі прарока Ісаі выказвае абсалютную вернасць Бога адносна чалавека, якая перазыходзіць чалавечую любоў. Нават калі зямная любоў маці падвядзе, Божая любоў нязменная, а чалавек накрэслены на далонях Божых. Гэта сімвалізуе вечную памяць і клопат Бога пра нас. Гэты фрагмент з Бібліі запэўнівае нас, што Бог не адварочваецца ад чалавека з-за яго слабасцяў і памятае пра нас, незалежна ад абставінаў. Бог накрэсліў імя кожнага чалавека на сваіх далонях. Гэта значыць, што чалавек для Бога надзвычай каштоўны, што Бог заўсёды дапамагае і думае пра нас. Гэта пасланне пра Божую любоў, якая больш трывалая, чым нават самая моцная чалавечая сувязь. І таму вельмі сімвалічна пра гэта разважаў далей узгаданы святы Антоній Падуанскі. Каб нешта запісаць, казаў ён, патрэбная папера, чарніла і пяро. Бог, каб не забыць пра чалавека, запісвае імя кожнага з нас на далонях Хрыста. У якасці чарніла ён выкарыстоўвае кроў Езуса. У якасці пяра Бог прымяняе цвікі. Гэты тэкст можна перакласці таксама выказваннем самога Бога. «Вось я выгравіраваў цябе на далонях маіх». Таму Езус паказвае нам свае далоні, каб паказаць сваю нязменную міласэрнасць. Гэта пасланне не для парузы, не для другога прыйсця, але для цяперашняга моманту, калі нам здаецца, што Бог кінуў нас, што Ён абыякавы да нас, пакінуў нас адных сярод самых балючых перажыванняў 21 стагоддзя, калі мы адчуваем сябе здабычаю зла і безабароннымі перад злом гэтага свету. Але Бог у гэты час не можа забыць пра нас, бо менавіта ў гэты час Бог паклікаў і выбраў менавіта нас. Ён нібыта выгравіраваў кожнага з нас на сваіх далонях, таму імя кожнага з нас гарыць на яго руках і гучыць на яго вуснах. Гэта ратунак для нас. Святы Аўгустын гаварыў: «У воскресенне Пана наша надзея». Гэтым сцвярджэннем вялікі біскуп усім растлумачыў, што Езус уваскрос, каб мы не паддаліся роспачы, думаючы, што са смерцю жыццё канчаткова заканчваецца. Христус уваскрос, каб даць нам надзею. У воскресенне Христа
які перамог смерць, становіцца для нас заклікам. Варта ахвяраваць усё дзеля настаўніка з Назарэта, бо ён з'яўляецца крыніцай, сэнсам і завяршэннем жыцця кожнага з нас. Мае дарагія, вернасць Бога – гэта найлепшая страхоўка нашага жыцця. Бо што б ні здарылася ў нашым жыцці, Бог заўсёды верны нам, незалежна ад нашых пачуццяў. Больш за тое, калі цяжка, Ён побач. Яго не расчароўвае нашая слабасць. Калі мы падаем, Ён першы працягвае руку, каб дапамагчы нам устаць. Ён наш Айцец, для якога мы важныя, унікальныя, настолькі каштоўныя, што Ён палічыў нас вартымі Яго смерці на крыжы за нас. Бог нязменны, таму нам заўсёды гарантавана Яго ласка. Ён засведчыў перад чалавецтвам бязмежную любоў і міласэрнасць да грэшнага чалавека, гарантуючы ўсім нам збаўленне і вечнае жыццё. І чакае ад нас, што мы станем ягонымі сведкамі, сведкамі уваскрослага Хрыста у мітусні гэтага свету. Браты і сёстры, сёння і ў наступныя дні мы вітаем адзін аднога «Хрыстус уваскрос» і ад кожнага хочам пачуць у адказ «Сапраўды уваскрос». Бо такім чынам мы сведчым, што мы хрысціяне, што мы належым да Хрыста, да Яго праўды і да Яго валадарства. Хрыстус уваскрос, Хрыстус жыве. Ён жыве і хоча, каб і ты жыў. Кожны, хто дазваляе Хрысту дакрануцца свайго сэрца, як казаў папа Францішак, становіцца маладым маладосцю Езуса Хрыста, які з'яўляецца найпрыгажэйшай маладосцю гэтага свету. Будзем жа мы сапраўднымі сведкамі нашай веры ва ўскрослага Пана. Нехай Эўхарыстыя, пасхальная гасціна, якая услаўляе моц збаўчай любові Хрыста, умацуе нашу веру ў Яго прысутнасць сярод нас. Ідучы па жыцці, давайце па прыкладзе апосталаў казаць сваім бліжнім, што Хрыстус полюбіў іх аж да ахвяры свайго жыцця, што Ён памёр за іх. А на трэці дзень уваскрос і жывы. Давайце з любоўю па прыкладзе Марыі Магдаленны з паранку з мёртвых паўстання пойдзем насустрач нашых братоў і сясцёр, каб яны паверылі ў Хрыста і ў Васкрасенне. Нехай любоў растлумачыць ім усё, каб яны, як і мы, пазналілі і паверылі ў любоў Бога. Таму слёзы з твару выцірайце, праганяйце сэрца ў грэх. Песні радасна спявайце, хай гучыць вясёлы смех. Уваскрос Пан над панамі, Ён жыве, Ён разам з намі. Христос уваскрос! Христос уваскрос! Христос уваскрос! Віншую вас з гэтым радасным святам надзеі. Давяраю ўсіх маці уваскрослага Пана Багародзіцы Марыі і благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Цяпер наступае літургія хросту. Наступная частка – гэта абрад аднаўлення сакраменту хросту. Будзе асвячана хрысцільная вада, і ў часе аднаўлення хростных абяцанняў мы запалім прынесеныя з сабой свечкі. Пасля гэтага біскуп акрапіць нас асвячаную вадою на ўспамін нашага ўласнага хросту.
Напрыканцы літургія пяройдзе да сваёй кульмінацыі, Эўхарыстыі і святой камуніі, дзе мы зможам прыняць уваскрослага Пана. У велікодную ноч касцёл заўсёды святкуе хрост як знак таго, што ўсе сакраменты чэрпаюць сваю сілу з пасхальнай таямніцы, смерці і ўваскрасення Хрыста. Наимилейшие супольными молитвами подтримаем наших братов и сестер, якія з радостью и з радостной надеей идут до крыницы одраджения. Нехай Бог Отец усемогутный береже их и допомагає им своєю милосердністю. Літанне да ўсіх святых – адна з найстарэйшых і наймацнейшых малітваў Касцёла, якая выражае веру ў еднасць святых, заклікаючы заступнікаў з розных эпох і слаёў грамадства, яна нагадвае нам, што святыя – гэта не проста помнікі, а сапраўдная сям'я вернікаў, якія заступаюцца за нас перад Богам. Гэта малітва міласціўлення, просьба аб ласцы і ўмацаванне ў любові. Святая Мария, Матерь Божия, святый Михаиле, святые ангелы Божия, святый Яне Крестителю, святый Юзефе, святые Петра и Павле, святый Андрею, святый Яне, святая Мария Магдалена, святый Стефане, святый Игнаций из Антиохии, святый Лаурентию, святый Язафате, святый Андрею Баболя, святый Максимilianie Мария Кольбе, святые Перпетуя и Фелицита, святая Агнешка, святый Григорию, святый Августине, святый Атаназию, святый Базилю, святый Мартине, святый Бенедикте, святые Франтишку и Доминику, святый Франтишку Ксаверию, святый Яне Мария
святая Катерина Сиенская, святая Тереза от Иисуса, святый Казимиру, усе святые Божия, будь до нас литостивы. От усяго злога, от усялякого греху. У літургії ва ўсіх важных момантах просім аб дапамозе заступніцтва нашых братоў і сясцёр, якія ўжо цешацца хвалою у воскрослага Хрыста. У літаніі просім святых аб дапамозе у верным выкананні запавету, які змяшчаецца ў сакраменце хросту. Про смерти воскресенье Твое, про спаслание Духа Святого, мы грешные Тебе просим. Гэтых выбранных подродить проз ласку Христу, мой ласку Тебе просим. Езу, Сыне Бога живого, Тебе просим. Христе, почуй нас. Христе, почуй нас. Христе, выслухай нас. Христе, выслухай нас. Всемогутный, вечный Боже, з'яви Твою моц у сакраменте Твоей любови. Спошли Духу сыновлення на тих, хто народжається у воді святого Христу, каб стали они новым створеннем. Нехай тое, что мы, слуги Твои, виконуємо з покорою, дасть нам плон, дякуючи Твоєї моці, праз Христа Пана нашого. Вада з'являецца істотным элементам, неабходным для жыцця. Таму яна з'яўляецца таксама знакам, распачынаючым жыццё Божае ў чалавеку ў сакраменце хросту. Тэалагічны сэнс знаку вады найлепш тлумачыць нам малітва. Боже, небачнай моцай Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду, Табою створаною, каб яна з'яўляла і выяўляла ласку святога Христу. На пачатку свету Дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах потопу Ты даў нам вобраз адраджэння. Бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты учыніў, што сыны Абрахама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора.
каб народ, визволений з няволі фараона, став образом будучої супольності охрещений. Боже, Твой Сын, охрещенный Яном Хрестителем у водах Иордану, был намащений Духом Святым, а коли висел на крижі, з його боку пролилася кров и вода. Після свого з мертвих повстання он наказав учням: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Узглянь на свой костел и пожадай у им открыть книльницу Святого Христу. Нехай гэтая вода праз Духа Святого отримає ласку Твоего одинородного Сына. Каб человек, який створений на Твое подобенство, и праз сакрамент Христу от бруду всяляких грехов обмыты, одродився з води і Духа Святого до нового життя дитяті Божого. Просим Тебе, Пане, нехай про Сына Твоего на гэтую воду сидим от Духа Святого. Капуще, хто праз хрост похований разом з Христом у смерті, зим так само і повстали до нового життя. Які з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог празоще веки вечные. Ми дякуємо за воду Святого Хресту, яка з'являється знаком криниці нового життя у Костьолі. Ми так само разом обновляємо свої обіцяння Христу, як знак нашої вірної вірності тому, хто перемог грех і смерть. Дорогі брати і сестри, а так само ті, хто сьогодні отримає сакрамент Христу, питаюся кожного з вас. Чи вирекаєтеся сатани, усіх справ ягоних, і усіх спокусів ягоних? Чи вірите у Бога, Отця Всемогутнього, Створителя неба і землі? Вірю. Чи вірите у Ісуса Христа, Сина Його одиного, Пана нашого, народженого з Деви Марії, замученого і похованого, який воскрес з померлих і сидить праворуч Отця? Вірю. Чи вірите у Духа Святого, Святий Костел католицький, єдність святих, відпущення грехов, у воскрешення тіла і життя вічне? Адбудзецца крышчэнне дарослай асобы. Звычайна ў традыцыі каталіцкага касцёла хрысцяць дзяцей.
Але ёсць і тыя, калі у свядомым узросце знайшлі дарогу да Бога і знайшлі Езуса Хрыста ў сваім жыцці. Сакраментам хросту у дарослага чалавека змываюцца ўсе грахі. Ты сталася новым стварэннем і апрануўшыся ў Хрыста. Прымі гэтае белае адзенне. Белае адзенне сімвалізуе чысціню душы І захавай яго новаахрышчанага. чыстым аж да суда нашага Пана Езуса Хрыста, каб атрымаць жыццё вечнае. Ты сталася святом у Христе. Заўсёды паводзь сябе, як дзіцё святла. Трывай у веры, каб разам з усімі святымі магла выйсці насутрач надыходзячага Пана у нябесным валадарстве. Амин. Умілаваныя браты і сёстры, просім Бога Айца Усемагутнага ласкава спаслаць Духа Святога на усынаўлённых дзяцей сваіх, ужо адроджаных у Хросце да вечнага жыцця, каб яны ўмацаваліся сваімі шчодрымі дарамі і сваім намашчэннем учыніў падобнымі да Хрыста, Сына Божага. Усемагутны Божа, Айцец нашага Пана Езуса Хрыста, Ты адрадзіў гэтую слугу Тваю вадою і Духам Святым, вызваляючы яе ад граху. Спашлі на яе, Пане, Святога Духа Суцяшыцеля. Дай яе духа мудрасці і розуму, духа рады і мужнасці, духа умеласці і пабожнасці. Напоўні яе духам Тваёй боязі. Праз Хрыста, Пана нашага. Таксама цяпер адбываецца сакрамент канфірмацыі. Прымі знак дару Духа Святога. Амин. Супакой з Табой і з Духом. Ад гэтага моманту новаахрышчаная Агата пачынае новую старонку свайго жыцця. Старонку, якая насычаная Богам, верай і Езусам Хрыстом. І гэтая свечка ў руках, якую натрымае, гэты агонь, які сімвалізуе Езуса Хрыста, пра свае ўчынкі, пра сваю радасць хрысціянскага жыцця, яна мае абавязак несці ў свет, несці ў грамадства. Запаленыя свечкі, і агонь, якія мы перадаём адзін аднаму, полымя ад пасхальнай свечкі, яны будуць выразам нашай веры, запаленыя ў нашых сэрцах падчас хросту і штодзённага вызнавання веры. Тэалагічны сэнс знаку вады найлепш тлумачыць нам малітва падчас асвячэння вады для хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства і праз сакрамент хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і з Духа Святога да новага жыцця.
дзіцяці Божага. Таму хрост і аднаўленне абяцанняў хросту, а таксама пакрапленне вернікаў святой вадой займае значнае месца ў літургіі пасхальнай ночы. Менавіта гэты сакрамент найглыбей уключае нас у пасхальную таямніцу Хрыста. У святую ноч поєднання неба і землі у Єзусе Христе з радостью просим Бога, нашего Отца. Молимся за святый костел, каб ён абвяшчаў свету воскресения Христа и был сведком Его перамоги над смертью. Тебе просим. Молимся за пастыраў касцёла, каб у цяжкія хвіліны яны ўмацоўвалі сваіх вернікаў асабістым прыкладам веры ў Божы провід. Цябе просім. Молимся за тых, хто сее нянавісць у сэрцах людзей, каб нашыя малітвы і ахвярнасць садзейнічалі іх навяртанню. Цябе просім. Молимся за нашу краіну, за наш народ, каб уваскрослы Христус прынёс супакой. Няхай мы живем у згодзе і супакой. Цябе просім. Молимся за людзей, паяднаных з Богам праз сакрамент пакаяння, каб з Еўхарыстыі яны чэрпалі сілы для трывання у добрым. Цябе просім. Молимся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб нашае жыццё было падзякою Богу за найсвяцейшы дар адкуплення. Цябе просім. Боже наш добрый Ойча, Твой Сын дозволен нам спознать Твою любовь до нас. Учини, каб гэтая любовь пераменила наше жыццё. Праз Христа, Пана нашага. Мы аднавілі ў сабе ласку святого Хросту, праз які мы ўваскрэслі ў Хрысце да новага жыцця. Цяпер уваскрослы Пан запрашае нас на сваю пасхальную вячэру. Напоўненыя радасцю, складаем Богу Айцу падзяку за дару воскресення Христа і нашага з ім удзелу праз хрост Еўхарыстыю. Цяпер распачынаецца другая частка святой мшы. Яна называецца эўхарыстычнай літургіяй. Эўхарыстыя ў перакладзе з грэцкай мовы азначае падзяка. Хрысціяне з даўніх часоў акрэсліваюць гэтым словам сход вернікаў, падчас якога касцёл прыносіць у ахвяру нябеснаму Айцу цела і кроў Езуса Хрыста у постаці хлеба і віна. Спажыўшы Слова Божае, мы рыхтуемся спажыць Хрыста ў Эўхарыстыі. У Эўхарыстыі Христус сапраўды прысутнічае. Яго цела, кроў, душа і боскасць пад хлебам хлеба і віна. Менавіта гэта мае на ўвазе касцёл, калі гаворыць пра рэальную прысутнасць Хрыста ў Эўхарыстыі. Эўхарыстыя – гэта крыніца і вяршыня хрысціянскага жыцця. Слава
момант, які цяпер адбываецца, называецца прыгатаваннем або падрыхтоўкай дароў. Мы ахвяруем дары хлеба і віна для пераўтварэння ў цела і кроў Хрыста. Гэтак жа мы ахвяруем дары ад сябе. Мы верым, што ў Эўхарыстыі прынесены хлеб ператвараецца ў цела Хрыста, а віно ў яго кроў, захаваннем характэрных рысаў хлеба і віна, але сапраўднага Езуса Хрыста. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру за Україну на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Просим Тебя, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа. Учини, каб гэтая ахвяра, якая бере початок у пасхальной таямницы, была для нас задатком вечного забавления праз Христа Пана нашего. Цяпер надыходзіць ключавы момант эўхарыстычнай літургіі. Арцыбіскуп запрашае вернікаў узнесці сэрцы да Пана і скласці падзяку ў малітве, якую ён ад імя ўсёй супольнасці скіроўвае да Бога. Мы дзякуем Богу за яго Сына, які асветліў свет сваім з мёртвых паўстаннем і сваёй прысутнасцю ў Эўхарыстыі дазваляе нам удзельнічаць у сваім бостве. Справедливо, слушно и забавенно, как мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо у гэтую ночь больш урачыста ввяшчалі Твою хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вернуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму откупленное человечество во всем свете радуется в воскресению Христа, а хоры анёлов разом с усими святыми неспынно спевают Тебе гимн хвалы, разом з усіми ускликаючи. Зараз мы пачынаем эўхарыстычную літургію. У ёй мы будзем сілкавацца целам уваскрослага Хрыста, праз якое Ён хацеў, каб мы аднавілі памяць пра яго смерць у воскресенне. Рыхтуючыся 40 дзён да гэтага адраджэння, сёння мы прыступім да сапраўды вялікага сталага прычасця.
Падчас гэтай часткі імшы мы святкуем глыбокія таямніцы, якія закранаюць сутнасць нашага жыцця. У нашай Еўхарыстыі мы верым, што пераносімся да падножа крыжа, дзе паяднаемся з нашым Богам. Гэтак жа мы прысутнічаем ля пустой магілы і святкуем у Васкрасенне. Мы збіраемся вакол стала апошняй вячэры Хрыста і 12 апосталаў. Уважліва слухайце гэтыя найважнейшыя словы.
Гэта слова ўстанаўлення з апошняй вячэры, калі Христус упершыню даў нам Еўхарыстыю. Гэты момант імшы, калі хлеб і віно ператвараецца ў цела і кроў, мы называем гэта пераўтварэннем. Збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшую ноч з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Цяпер на алтары знаходзіцца пад выглядам хлеба і віна сапраўдны жывы Езус Христус. Памінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Нехай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Твоім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. Просім Цябе, умацуй у святым намеры слугаў Твоих, якія сёння праз купель адраджэння і дар Духа Святога былі далучаны да Твайго народа. І ўчыні, каб яны жылі новым жыццём. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх,
наших померлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, разу все веки вечные. Цяпер, калі на алтары пад выглядам хлеба і віна знаходзіцца жывы Езус Христус, вернікі разам спяваюць малітву, якой Ён сам навучыў нас. Гэта малітва «Отче наш», у якой мы асмеліваемся называць Бога нашым Айцом. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Езус Христус, прыйшоўшы на зямлю і стаўшы чалавекам, стаў адным з нас, стаў нашым братам, а пра сваю муку і смерць з мёртвых паўстання вярнуў людзям страчаную імі праз грэх ласку Божага сыноўства. Не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою. Пасля малітвы «Отче наш» усе ўдзельнікі святой імшы абменьваюцца знакам супакою, вітаючы адзін аднога як братоў і сясцёр у Хрысце. Баранку Божы – цэнтральны хрысталагічны сімвал, які азначае Езуса як пасхальную ахвяру, што бярэ на сябе грахі свету. Спеў гэты, які цяпер выконваецца, навязвае нас старазапаветная агня, чыя кроў выратавала ізраільцян. Езус уваскрос, перамогшы смерць, стаўшы крыніцаю збаўлення. Ян Хрысціцель паказвае на Езуса словамі «Вось баранак Божы, які бярэ на сябе грахі свету». Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, бласлаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не рад, каб Ты пайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здаровая душа моя.
Цяпер наступае святая камунія. Святая камунія – адно з найвялікшых, найпрыгажэйшых перажыванняў хрысціяніна. Езус Христус, сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек, прыходзіць у сэрца чалавека і яднаецца з ім, каб чалавек удзельнічаў у адзінстве, якое існуе паміж боскімі асобамі. Чалавек удзельнічае ў гэтым боскім адзінстве з моманту хросту, але ў кожным акце любові, асабліва ў такім вялікім і незвычайным акце, як узаемная ахвярнасць і прыняцце Хрыста, гэты ўдзел становіцца ўсё больш інтэнсіўным. Езус прыходзіць у постаці хлеба, і мы прымаем яго. Нашы думкі, увага звяртаюцца да яго. Святар, паказваючы хостую, кажа «Цела Христова», тым самым паказваючы на Сына Божага, які стаў чалавекам і прыняў чалавечае цела. Ён схаваў сваю боскасць і сваю чалавечнасць у постаці хлеба. Мы можам адкрыць яго прысутнасць толькі праз веру і сапраўдна злучыцца з ім праз любоў. Пасхальная вігілія, якой цяпер мы з вамі, дарагія тэлегледачы, удзельнічаем, гэта святкаванне пасхальнай таямніцы, мукі, смерці ў васкрасенні Езуса Хрыста. Гэтая падзея з'яўляецца падмуркам хрысціянства, бо яна паказвае, што Хрыстус перамог грэх і смерць, адкрыўшы чалавеку шлях да збаўлення. Літургія гэтай ночы – гэта не проста ўспамін пра гістарычныя падзеі, але іх пераасэнсаванне. Вернікі становяцца удзельнікамі збаўлення, перажываючы яго ў сакраментах і ў супольнасці касцёла. Цэнтральным элементам вігіліі з'яўляецца сімвалізм пераходу ад лацінскай назвы «Пасха».
які адносяцца як да пераходу ізраільцян з рабства да свабоды, так і да пераходу Хрыста ад смерці да жыцця. Удзельнічаючы ў літургіі, вернікі запрашаюцца да асабістага пераходу ад граху да ласкі, ад цемры да святла, ад смерці да жыцця ў Хрысце. У гэтым кантэксце пасхальнай вігіліі гэта час духоўнага аднаўлення і напамін пра годнасць хрысціяніна, якая вынікае з хросту. Пасхальная вігілія – гэта таксама святкаванне радасці і надзей. Пасля Вялікага посту і цішыні Вялікай суботы касцёл выбухае радасцю, якая выяўляецца ў спевах «Алелюя», якія вяртаюцца ў літургію ўпершыню з папяльцовай серады. Радасны характар літургіі падкрэслівае, што ў васкрасенне гэта карніца надзеі на вечнае жыццё і перамога дабра над злом. Літургія пасхальнай вігіліі таксама мае супольны характар. Вернікі, сабраныя вакол пасхальнай свечкі, Божага Слова і алтара, адчуваюць адзінства ў веры і любові. Удзяленне новым членам супольнасці сакраментаў хрысціянскага пасвячэння, якімі мы былі сведкамі, менавіта сакраменту хроста і канфірмацыі, яшчэ больш падкрэслівае, што касцёл – гэта жывая супольнасць, якая пастаянна аднаўляецца. Таксама маглі заўважыць, што падчас удзялення святой камуніі выконваецца спеў. Адзінства галасоў выражае духоўную еднасць тых, хто прымае прычасце і паказвае радасць сэрцаў і братэрскі характар. Молимся. Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у бесконцей Твоей добрынимай ласку з'єднатющий, кого Ты возмацнил пасхальным сакраментом, праз Христа Пана наша.
У духу радасці з уваскрасення нашага Пана Езуса Хрыста цяпер да нас звернецца са словамі віншавання арцыбіскуп Іосіф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Христос воскрес! Христос воскрес! Шановні святари, літургічна служба алтара, дорогі брати і сестри, парафіяні, гості, люди доброї волі. Вось і загучала після 40 дзён Великого посту нашої молитви, роздуму і єднання з терпячим Христом у поранах з мертвих повстання, так як тоді, так і сьогодні. Христос воскрес і живий. Христос з нами. Тому у цей день хочу виказати самые щирые слова пожадання. Христос воскреслий, нехай наповняє ваше серце. Нехай Він чинить вас молодими, молодостю своєю, щоб ми були вестунами доброї новини об Його з мертвих повстань, об тим, що Він серед нас. І нехай ті, хто нас зустрічає щодня, особливо у ці великодні дні, бачать у нас справжніх апостолів, тих, яких ця новина докранула, тих, яка ця новина підбадьорює до життя у цьому нашому світі, у 21 столітті. Жадаю усім вам, а праз вас так само усім, хто у наших домах, в наших квартирах, людей самотних і людей, які не можуть з фізичних немагчимостей бути на святої мші разом з нами. І тому вельми ми вдячні і дякуємо Белтелерадіокомпанії, усім працівникам за те, що наші люди, наші вірники, не тільки у нашій країні, але і поза межами нашої держави, могли сьогодні разом з нами злучатися на цій молитві, Вігілії Пасхальної. Для усіх вас, дорогі брати і сестри, ласка Божия нехай сподорожничає на кожний день. Дякую усім службам і нашим костельним, літургічній службі алтара, для нашого хора, для служби державних служб, безпеки, за те, що ми могли побожно, пригожа сьогодні зустріти Христа, Пана з мертвих повсталого, який прийшов до нас і про своє слово, і в комунії святої, щоб ми завжди були з ним. З нами Бог. І так, як кажуть, що Костел і держава – це сім'я сім'їв, нехай наша білоруська сім'я завжди буде відкрита на Боже Слово, на Єсуса Христа, який з'являється дорогою, правдою і життям, який з'являється нашим сябром, але так само і передусім нашим наставником і збавцем. Йому хвала і честь на веки вічні. Прийміть у сьогоднішній день благословення Костела, яке підписане літургічними обрядами. Пан за вами. У сьогоднішню пасхальну урочистость нехай благословить вас Бог усемогутний, милостиво заховає вас від гріховних спокусів. Бог, який праз воскресення свого одинародного Сина одрадив вас до вічного життя, нехай наповнить вас духовними дарами. Бог, який після дьон муки Пана наповнив вас великодною радостю, нехай допоможе вам дойти до радости вечной. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын, и Дух
Дух Святый. Идите в супокое Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Трансляцыя святочнай імшы вялася з архікатэдральнай святыні імя Найсвяцейшай Панны Марыі ў Мінску. Шчыра падзяка для Белтэлерадыёкампаніі за магчымасць трансляцыі. Для вас каментаваў ксёндз Юрый Ясевіч, таксама перакладчык жэставай мовы спадар Юрый Стэльмах. Дзякуем шчыра за супольную малітву. Радасных вам святаў з мёртвых паўстання Езуса Хрыста. Христос у воскрес!